Каю! Огнем в очі палають, огнем бурами хмарам не стримать, в очі що зіхатять, огнем в очі палають, огнем бурами хмарам не стримать, в очі що зіхатять, огнем. Зима у Уотершипе. Зграбно призямлився. Славне надвор'я, га? Якое свято можна зладзіць з гэтых недагрызкаў? Нам пашанцавала мець хоць нейкую ежу. Я чула, некаторыя зверы зусім галадаюць. І мы будзем, калі надвор'е не зменіцца. Наперадзе цяжкія часы. Можа, варта адмяніць свята? Можа, і варта. Мы принесем падубка попрыгожить нору. Ты з намі? Паглядзім. Дні становяцца даўжэйшыя. Свята Фрыза найцудоўнейшае свята году. Скажи, гус. Вядома, Апалонік. Сонца зяе, на зямлі ўсё цяплее ды зелянее. Свята Фрыза найцудоўнейшая пара. А вы згодны? Ты яму скажаш, ці я? Досыць, Кіхар! Нам не трэба снег яшчэ ў нары. Ладно, файна, тады сам разнось запрашэнні. Як вы прасілі, Кіхар запрасіў суседзяў. Прыйдуць палёўкі і вожычы Хаёна. Што з тваім тварам? Кіхар зрабіў нешта не так? Ты зрабіў усё так, але нам не стае ежы. Магчыма, прыйдзецца адмяніць свята. Не, мы не можам. Мы не можам іх падвесці. Пойдзем на ферму і прынясём ежы ўдосталь. Здаецца, стала толькі горай. Мы хутка вернемся, абяцаю. Надвор'е наша апошняя праблема. Лілі ў такую пару таксама галодныя. Так, хадзем. Як цяжка праводзіць такую ноч не дома. Хто запрашае на свята Фрыза палёвак ды землярыек? Хіба гэта не чыста трусіная традыцыя? Усе ведаюць, што дні становяцца даўжэйшыя. Нават дрэвы? Кожная душа радуецца. А калі радасцю дзеліся, яе становіцца больш, праўда, лаганец? Ну, можа і так. Але навошта столькі пафасу? Мы ўжо павінны былі абысці загарадзь, не? Пад снегам нічога не пазнаць. Спадзяюся, мы на правільным шляху. Трэба было ляцець на поўдзень. Цёплыя марскія хвалі, пальмы, трапічная рыба. Наступным ходам дакладна палячу на поўдзень.
Ми вже мусили б убачити ферму. Тоді ми згубилися? О, видатно. Просто чудовно. Усім щасливого свята Фриза. І воно буде для нас апошнім. Без паніки, лаганець. А що, покинуть паніку тобі, П'яток? Гей, ніхто не панікує. А ти повідомиш, коли пора? Нават па ўласных слядах нельга вярнуцца, іх замяло. Мо Кіхар нам дапаможа? Кіхар! Дзе ты? Кіхар! Мы тут! Кіхар! Мы тут! Кіхар! Жахлівае надвор'е. Здаецца, мы трохі заблудзілі, Кіхар. Ты ведаеш, дзе мы? Ха-ха! Кіхар яшчэ ні разу не губляўся. Ні ў якое надвор'е. Так, таму мы і спыталі. Адвядзеш нас на ўзгорак? А што, па флэйру ўжо не пойдзем? Пашанцуе, калі дадому трапім. Што скажаш? Я давяду. Ідзіце за мной. По зямлі. Ха-ха-ха-ха-ха. Добра, усё добра. А зараз пойдем. Толькі не кажы, што гэта кароткая дарога. Напэўна, новая рака. Новая для нас. Мы сапраўды згубіліся. Не проста прайсці раку загуба, а на тым баку. Пяток, што ты бачыш? Чакайце. Рыхтуемся ўцякаць. Праз раку. Не, нельга. Гэта найлепшы варыянт. Пяток, ты першы. Ідзіце! Убачымся на тым баку! Ты блышиное падабенство драпежніка! З дарогі! Заставайцеся на березе. Арэх, я косткамі лёд адчуваю, рака. Яна хоча забраць кагосьці з нас. І ў яе не атрымаецца. Я блізка, гус. Не дуры, Арэх. Вяртайся. Смярдючая ліса! Пакінь сяброў Кіхара ў спакоі! Прэч! Мне одну хвилинку. Не тут. Рухайся, гус.
Ліса! Іди отсюль! Дайте прилегче. Я хвилиночку посплю. Ні, ти мусиш істі. Орех, тільки погляді на його. Гуз виметаний, дозволь йому відпочити. Коли він засне, то вже не прочнеться. П'яток має рацію. Кіхар ведає про холодну воду. Треба рухатися. Ходім, гуз, бадьорим маршем. Ворушайся, лянивый толстый трус. Мы знайдем, где согреться. Усё за это отдам. Ось, знак Фриза, каб усім було відать. Як тобі ажина? Вельмі міла. Може, пару галінок і на тую стяну? Вітаю. Дома хто ёсть? О, якая страшенная мяцеліца! Свята ўжо пачалося? Не, Йона, уваходь. Ласкава запрашаем. Не хацела нічога прапусціць. Я ўпершыню на свяце. О, прыгожы дом. Здаецца, яна з тых гасцей, што прыходзяць першыя, ідуць апошнія. Вітаю, трусы! Я Йона. Ніколи не бачив такої гароджі. Я так само. Ми ж не згубилися знов, правда? Да древ, знайдем схованку для гуза. Давай, братя, скачи. Сюди його. Тут сухо і не дзьме. Притуліться вакол, треба сагреть його. Як мається одважний капітана Усли? Ён боєць, Кіхар. Ти зрозумів, де ми? Кіхар дурная чайка. Згубився. Кожний згубився б у таку буру, Кіхар. Кіхар придумав. Погляджу на зорки. Зорки заўсёды падкажуць дорогу. Але їх не відать. Завжди відать. Високо понад облаками. Високо-високо. Кіхар поглядіть і приведе вас домов. Обіцяю. Хутко вернуся. Что там, Орех? Будьте тут. Я проверю. Пяток! Сябры! Сюды! Тут были люди. Где человек, там и ежа, а яшчэ схованка. Так, где чалавек, там небяспека. Гэта наша магчымасць дапамагчы гузу. Гай, вось не трэба лезть у непрыемнасці праз мяне. Мы без цябе ў іх улезем. Ага, справімся самастойна. Ісці па чалавечых слядах нашмат прыемней, чым прабірацца праз снег. Тады наперад. Пачакай, а Кіхар, ён нас не знойдзе? Кіхар паклапоціцца пра сябе, здароўе гуза важнейшае. Трэба нешта мацнейшае за маленькую рачулку, каб спыніць гуза. Вось гэта настрой. Не чакаў, што Фрыза ўвечар гэтым абернецца. На лета будзе якія байкі расказваць на свята. Так!
Так, ха-ха, історія про Лала, гуза ледяного труса. Полярная зорка там, а великая вода у тым баку. Значить, додому туди. Дякуй, зорки! Ніби самі зорки упали з неба. Цікаво, ці теплі яни. Гей, Орех! Я знайшов шлях додому. Орех? Гус! Де ви? Куди ви пішли, Орех? Орех? Що ти зробила з моїми сябрами, смердюча лиса? Що зробила? Не, сябры не близько. Я їх відшукаю, побачиш. О, так, я живу тут певний час. Труси приємні сусіди, ну, в основному, хоч і такі невуки. Тут собраліся усе сусіди. Не уяўляю, дзе нашы набяруцца ежы, каб хапіла на ўсіх. Яны ўжо мусілі вярнуцца, ведаю. Ведаеце, што сказаў Бліск? Гэта кажан, што ён знаходзіць дарогу ў цемры, слухаючы рэха. А яшчэ есть жукоў. Цікава, арэх прынясе жукоў? Паспрабуй не хвалявацца, прымула. Яны хутка вернуцца. Я у житті таких водраў не чуў. І я. Яны занеслі ў дом Яліну? Навошта яна? Хто разбярэ гэтых людзей? Калі хацелі паглядзець на Яліну, маглі проста ў лес пайсці. Вітаю, я Пярэсна. А вы хто? Я Арэх. Гэта мае сябры. Вам не холодна? Вы, напэўна, змерзлі. Змерзлі, але і схавацца няма дзе. Ведаеце, што сёння фрызаў вечар? Так, ведаем. Кожны трус мусіць быць у цёплай нары. Сёння і штоноч. Запрашаю да сябе.
Ходім. Мабуть, удача вярнулася до нас. Принаймні, гора і стаць не можа. Вядома, можа. Досить спакушаць чорнага труса з інля, ясна? Holly and the ivy, when they are both full grown, of all the trees that are in the wood, the holly bears a crown. Орех! Гус! Адгукніцеся! Вы ж недзе тут! Калі ласка, не знікайце! Тут даволі незвычайна. Толькі на першы погляд. Будьце побач, бо ў лабірынце лёгка згубіцца. Што такое лабірынт? Месца, дзе лёгка згубіцца. Што ж, цяпер усё ясна. Кіхар! Мы ўнізе! Кіхар! Ён не чуе. Гэта кепска. Кепска? Як мы вернемся без яго? Каго вы так клічыце? Сябра, якога можам больш не ўбачыць. Орех! Гус! Пяток! Няма! Іх няма! Як расказаць астатнім? Сяброў Кіхара больш няма! Мультфільм агучаны студыяй «Гаварун Бай». Шчыра дзякуем Станіславу Янукову, Лявону Спірыдонаву, Валерыю Мяцельскаму, Сергею Еніну, Мацею Маланцы-Ялінева-Яйковым, сям'і Сакольчык, сям'і Анфімавых, Сергею Адзянцу, Вітушцы і Ірыне і ўсім фундатарам за падтрымку. Ha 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 ha!